У эфіры пара, з вами Евген Волошин. Пакуль беларусы каштуюць навагодняе каляднае аліўе, п'юць па раніцах мінералку, то ў рэжыме Лукашэнкі не да святаў. Там разгараюцца жарсці, якія прывядуць да крывавай вайны, і здарыцца гэта даволі хутка. Па-мойму, Лукашенко збіраецца на пакой, працягваюцца гэтыя бясконцыя рэйсы ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, дзе, па-мойму, сям'я Лукашэнкаў захоўвае свае актывы. Паглядзіце, што адбываецца на нарадах Лукашэнкі з ягонымі міністрамі. Людзі, якія раней ад аднаго слова Лукашэнкі гатовыя былі хавацца пад стол, сёння нармальна так пярэчаць яму. Ну, произведите в этих огурцов в достаточном количестве. В этом году мы закроем потребность республики полностью. Да не в этом, еще декабрь месяц. Потом январь будет. И декабрь, январь, февраль, март мы закроем своими огурцами. Своими. Своими. Ну, цены у тебя растут. Лукашенко на наших вачах губляе ўплыў, мяняецца заканадаўства, вось закон аб прэзідэнце ў Рэспубліцы Беларусь. Там увялі пажыццёвыя гарантыі для прэзідэнта і чальцоў ягонай сям'і. А чаму вось менавіта сёння? А таму, што ўжо ў лютым месяцы ў Беларусі можа адбыцца такі сур'ёзны палітычны транзіт. Раней Лукашенко ўжо выказваўся, это гучала з ягоных вуснаў, што ён не выключае, што гэта магчыма. Сама сістэма рэжыма Лукашэнкі, яна была заточаная, зацэментаваная пад адну асобу, а гэта азначае, што як толькі Лукашенко выйдзе з гульні ці часткова выйдзе з гульні, то все пачне развальвацца, пачнецца палітычная турбулентнасць, і дзве асноўныя групоўкі ў Беларусі зарубяцца за ўладу. Дык што гэта за групоўкі, якія паміж сабой зарубяцца, калі Лукашенко старэйшы адыдзе ад справаў, там, ці часова адыдзе? Гэта атачэнне Віктара Лукашэнкі і атачэнне Мікалая Карпенкова. Якая перадумова канфлікту? У 2020 годзе, калі пачаліся такія масавыя народныя пратэсты, Віктар Лукашенко, які ў той момант кантраляваў сілавы блок у Беларусі, прыйшоў да бацькі, гэта была не размова тэт-а-тэт, а гэта была публічная размова, і сказаў, што ацаніў сітуацыю, все, трэба даваць заднюю, патрэбна лібералізацыя, іначай давядзеш справу да беды, бацька, і табе трэба пажыць, давай, прымай рашэнні. За што атрымаў ад Александра Лукашэнкі пры людзях па твары, і ў прынцыпе страціў свой уплыў над сілавым блокам Беларусі. І тады гэты вакуум запоўнілі рашучыя генералы. Гэта там Швед, генпракурор, Кубракоў, міністр унутраных справаў, там і гэтак далей, Вальфовіч. Але самай крэатыўнай, самай таленавітай асобай з усёй этой групы, генератар ідэй, генератар, архітэктар рэпрэсій у Беларусі з усімі іхнымі жудасцямі, гэта Мікалай Карпенкоў, які, здавалася б, займае сёння сціплую пасаду, генерал, кіраўнік унутраных войскаў МУСРБ. Але насамрэч гэта асоба нумар адзін. І вось прайшло больш за 3 гады, і Мікалай Карпенкоў ужо сфармаваў больш за 6 разнастайных спецназаў, сотні людзей у кожным падраздзяленні, розныя смерчы, тарнады там і гэтак далей. Ён кантралюе атрадзікі самаабароны ў беларускіх рэгіёнаў. Атрады гэтыя складаюцца з розных там маргіналаў, паляўнічых, падлеткаў, но тым не менш яны існуюць, і гэта пэўнага роду сіла. За ім, у прынцыпе, все структуры Міністэрства ўнутраных спраў, уключна з Алмазам, уключна з падраздзяленнямі амапаў па розных вобласцях. Не ведаю, якая сітуацыя ва ўзброеных сілах. Губазік, безумоўна, гэта структура Карпенкова. Карацей, вельмі моцная сіла. І Карпенкоў быў пастаўлены расейцамі, на яго зрабілі стаўку, як на своеасаблівага такога наглядчыка за Лукашэнкам. Калі Лукашенко паспрабуе дзесьці манеўраваць, адхіліцца ад іхных дамоўленасцяў, ну, Карпенкоў павінен як бы вырашыць гэтую праблему. Лукашенко это все цудоўна разумее. Ну і паглядзіце, якая склалася сітуацыя. Як толькі Лукашенко спрабаваў там замірыцца з Літвой, Польшай, з Украінай, тут жа на наступны дзень інфанагоды новае затрыманне
новыя палітвязні, знішэнне помнікаў польскіх і гэтак далей. І все просто. Гэтыя ўсе спробы яны нівеліяваліся. Но Карпенкова наўрад ці задавальняе роля быць проста нейкім там карным мячом. Я думаю, што стратэгічная мэта – гэта стаць начальнікам усёй Беларусі. Паслухайце, а калі не атрымаецца, то не толькі Беларусі, не проста так шэўрон Вагнера ён сёння ўжывае. Хоць здавалася б, хто быў у тым Вагнеры? Не толькі там прафесійныя найміты, забойцы, а ў тым ліку рознага кшталту людзі, разумееце, гвалтаўнікі, серыйныя забойцы. Ну мала чым тут можна ганарыцца, так? Не, тым не менш ён выходзіць на пэўныя радыкальныя мэтавыя аўдыторыі ў Расіі. Можа быць, калі атрымаецца зачапіцца і за Расію, а чаму не? Лукашенко калісьці спрабаваў. Чаму б не паспрабаваць Карпенкову? Так і робіцца гісторыя. У чалавека напалеонаўскія планы, і я проста перакананы, што ад улады, прынамсі ў Беларусі, ён ні за што не адмовіцца. Тым больш усё падрыхтавана, усе ведамствы, усе сілавікі, якія патэнцыйна могуць выступіць супраць яго, вось гэты спрут Карпенкова паспрабуе іх знішчыць. Ну а хто будзе процістаяць групоўцы Мікалая Карпенкова? Гэта атачэнне Віктара Лукашэнкі, людзі, там, сілавікі, наменклатуршчыкі, лаяльныя Лукашэнку старэйшаму, якія разумеюць, што сённяшняя сітуацыя – гэта анексія. Яны страцяць і Беларусь, і яны страцяць свае актывы ў Беларусі. Это нічым добрым не скончыцца, это для іх канец. І яны паспрабуюць гэтаму процідзейнічаць. І вот зручны момант для гэтага – гэта люты месяц, это калі можа быць праведзены транзіт улады ў Беларусі. І хто вот будуць фігуры, якія будуць прадстаўляць эту групоўку, каго паспрабуюць да ўлады прывесці. Многія называюць пераемніцай Наталлю Качанаву, кіраўніца Савета Рэспублікі сёння. Я скептычна стаўлюся да такіх думак і чуў меркаванне, што наўрад ці гэта будзе Качанава, таму што няма ў яе такога жалезнага хрыбта, напрыклад, як у Лідзіі Ермошынай. На чалавека можна ўплываць, тыя ж Карпенковы, Бедункевіч кашмарылі яшчэ ў сярэдзіне 2010-х. Помніце, як яна прыязджала ў Маскву, якія нагледзены, так, як яе віталі, значыцца, вось партрэт з Наталляй Качанавай, там Матвіенка яе сустракала. То бок, дзе вецер, там і Наталля Качанава. Вось такая можа скласціся сітуацыя, ненадзейная асоба, таму хутчэй за ўсё паспрабуюць паставіць на Рамана Галоўчанку, дзейнага прэм'ер-міністра. Выпускнік МГИМО, відавочная сувязь са спецслужбамі. Я чуў пра тое, што КДБшнікі беларускія лічаць яго нармальным мужиком сваім. А КДБ гэта якраз такі, это вось апаненты Мікалаю Карпенкову. Там жа было процістаянне ў базе КДБ і захоўваецца сёння. Разам з тым ёсць інфармацыя, што Раман Галоўчанка цікавіўся аднаўленнем нацыянальных беларускіх помнікаў. Ну, зараз не час для гэтага аднаўлення, так, але вот ён ведае беларускую мову, на перспектыву цікавіцца тым, значыцца, як свядомасць беларусаў палепшыць. Карацей, не самы горшы варыянт часовы для Беларусі. Ёсць яшчэ адзін варыянт, пра які я хачу пагаварыць. Існуе такая гіпотэза, што з гэтай вайной ва ўкраіне расейцы зразумелі, што это бесперспектыўны шлях, вот так вот оккупировать суседнія дзяржавы, што ні да чаго добрага это не прывядзе, у перспектыве все адно будуць паўстанні, што это нестабільная сітуацыя, не спрыяе яна Расіі, што яна дэструктыўная, і трэба гуляцца ў такую дэмакратызацыю і лібералізацыю. І на гэты выпадак Масква мае свайго кандыдата ў Беларусі, свайго чалавека, Сергея Румаса, якога называюць новым бабарыкам. Вось такі ліберальны чалавек з'яўляецца ва ўладзе ў Беларусі, гульні ў лібералізацыю, канешне, выпускаюць палітвязняў, можа быць, атачэнне Святланы Ціханаўскай запрашаюць назад у Беларусь. Аднаўляюцца адносіны з суседнімі краінамі, Расія ж таксама не хоча карміць Беларусь вось так бясконца. Вось такія справы. Я думаю, што варта разглядаць такі сцэнар, но мне слаба верыцца, што Расія спыніцца і не будзе весці захопніцкіх войнаў.
Тым больш, што экспарт за 2023 год там ледзьве не рэкордны, больш за 500 мільярдаў даляраў. Я думаю, што ўсё спрыяе таму, што пакуль трымаецца гэты рэжым пуцінскі, яны будуць сябе паводзіць проста як людажэры і знішчаць усё вакол, што не захацела падпарадкавацца. Такім чынам, што будзе? Адсвяткуем Новы год, пачнецца падрыхтоўка да так званых выбараў дэпутатаў усіх узроўняў, паспрабуюць палепшыць статус усебеларускага народнага схода. Сям'я Лукашэнкаў паспрабуе на ўсё на гэта ўплываць, але ў іх з'явіліся канкурэнты. Як толькі Лукашенка пачне адыходзіць ад улады, а час ягоны прыйшоў, то пачнецца сапраўдная грызня, сапраўдная вайна паміж дзвюма моцнымі групоўкамі. І я думаю, што нават групоўка Мікалая Карпенкова можа мець большыя шансы на поспех, чым многім падаецца. На жаль, мы вымушаныя размаўляць вось у такім рэчышчы, таму што контрнаступ Украіны не прынёс вынікаў. Украінцы зараз гутараць у такім рэчышчы, што дуже цяжка, і нам бы выстаяць. Адпаведна, у Беларусі нічога немагчыма зрабіць. Хоць сакавіцкія выбары ў Расіі, это можа быць час вялікіх сюрпрызаў. Я шчыра скажу, я чакаю гэтых сюрпрызаў, веру ў гэта, бачу, што шансы на змены ёсць. Калі яшчэ эліты ў Расіі могуць змяніцца, калі не пад прэзідэнцкія выбары, это ж такі час дэстабілізацыі. Ну, калі тут нічога не атрымаецца, то суб'ект міжнароднай палітыкі, які можа нешта змяніць сур'ёзна, гэта Злучаныя Штаты Амерыкі. Яны нас падвялі, але зараз дэмакраты перад выбарамі паспрабуюць прадэманстраваць вялікую перамогу. Я думаю, што ва ўкраіне з'явіцца уся патрэбная зброя і все можа перавярнуцца з галавы на ногі. А нават калі ў іх не атрымаецца, прыйдзе да ўлады Дональд Трамп, а это чалавек, які ўжо дэманстраваў, што нават без вайны магчыма паставіць Расію на месцы, напрыклад, удвая знізіўшы сусветныя кошты на нафту. Карацей, будзе вельмі цікавы год, і я перакананы, што менавіта вось у 2024 годзе, а магчыма праз некалькі месяцаў, для Беларусі адкрыецца такое вось вакно магчымасцяў, і перамены будуць, і яны не настолькі далёка, як многім падаецца. Таму з Новым годам вас, і Христос нарадзіўся, няхай ён нам дапаможа.